Терра Марія шляхам легіянера Марыі. Хвала Езусу Христу. Терра Марыя – гэта нешта новае на хвалях радыё Марыя, і мы паспрабуем сёння распавесці, аб чым будуць гэтыя новыя перадачы. Гэтыя перадачы будуць праводзіць легіянеры Марыі. Мы будзем дзяліцца з тым, як мы працуем, тым сваім служэннем, якое мы праводзім для Господа Бога і для людзей пад кіраўніцтвам і пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі. Терра Марыя, што ж гэта? Гэта зямля Марыі. І калі быць уважлівым, то гэта зямля, дзе няма граху. Яна павінна быць такая, як Найсвяцейшая Панна Марыя, як яе уладарка. І гэта ёсць пакліканне легіянераў Марыі разам з Марыяй вярнуць грэшную зямлю да таго першапачатковага стану, у якім яна была да грэхападзення нашых прабацькоў Адама і Евы. Кожны з нас дапамагае ёй у гэтым у памеры сваіх магчымасцяў, здольнасцяў, памеры свайго давера Богу і адданасці Марыі. Але праз кожнага з нас, пакліканых у легіён Марыі, Дух Святы робіць пэўную працу па пашырэнні гэтай зямлі і па вяртанні ўсёй грэшнай зямлі у безаганнае сэрца Марыі, вяртанні да валадарства Божага, дзе ўжо ніколі не будзе граху. І вось хацелася б у некалькіх словах распавесці пра легіён Марыі, менавіта пра адкрытыя старонкі, якіх, напэўна, яшчэ ніхто не ведае. І мы знаходзім, калі мы пачынаем чытаць Біблію, то мы знойдзем там вельмі шмат момантаў, вельмі шмат месцаў, якія нам гавораць пра легіён Марыі, пра тое, што вось гэта благаславенства, якое мы зараз маем, яно існавала ад пачатку. Першая кніга быцця, мы ведаем гэтыя словы, которые прагучалі першае прароцтва і першае благаславенства, і першы праклён, который прагучаў пасля грэхападзення, который сказаў Бог: «Пакладу варожасць між табою і жанчынаю, і нашчадкамі тваімі, і яе нашчадкамі. Ён сатрэ галаву тваю, а ты будзеш жаліць яго пяту». Гэта прароцтва, якое нам паказвае жанчыну, якая трымае сваёй пятой галаву змея. І Касцёл можа дакладна пацвердзіць тое, што гэта прароцтва спаўняецца, бо ўжо каля 200 стагоддзяў мы маем такі вобраз у касцёле, вельмі папулярны і прызнаны касцёлам, дзе Маці Божая раптаптавае галаву змею. І вось, напэўна, не выпадкова, калі ўзнік легіён Марыі больш за 100 гадоў назад у Ірландыі, у самым цэнтры гэтага руху, ва ўсіх алтарах легіёна Марыі, вакол якіх моляцца легіянеры, з'явілася статуя Маці Божай, якая раптаптавае галаву змею. Таксама вось гэтыя ўсе азнакі, яны проста напоўнілі гэты рух. Гэта медалік цудоўны, который з таго часу легіянеры пачалі распаўсюджваць сярод людзей у месцах, дзе пануе грэх. Гэта асаблівы сімвал, который ўзнік таксама трошку пазней, ваксілум легіёна Марыі, который мы бачым на экранах, про які мы тоже трошку пазней раскажам. І каб не быць галаслоўным, каб не прысвоіць сабе вось гэта прароцтва, бо думаю, што мы не самыя лепшыя ў касцёле, а толькі імкнёмся да гэтага.
Хочется узгадаць таксама такое пророцтва, которое ёсць у апошняй кнізе Бібліі. Вось гэта прагучала на пачатку, і яно зноў появляецца напрыканцы. Гэта кніга Откровення Яна Богослова. І ўзлаваўся дракон на жанчыну і пайшоў ваяваць з астаткам яе нашчадкаў, якія трымаліся загадаў Божых і мелі сведчанне Ісуса Хрыста. Тут зноў узгадваюцца нашчадкі жанчыны, про якіх сказана было на пачатку і якія ўжо з'яўляюцца напрыканцы. І Людовік де Монфор, які займае асаблівае месца ў духоўнасці легіёна Марыі, который з'яўляецца для нас духоўным айцом, натхняльнікам нашага руху, ён шмат сказаў пра вось гэтыя падзеі апошніх часоў, калі асаблівым чынам Марыя пакліча сваіх нашчадкаў, каб растаптаць галаву змею. Вось што ён піша. Галоўным чынам у дні апошніх жорсткіх ганенняў нячыстага, тым больш моцных, чым бліжэй валадарства Антыхрыста, павінна прагучаць для ўсіх першая ўрачыстая пропаведь самого Бога, айца і яго праклён змею у Эдеме. Варожасць пакладу паміж табою, паміж жанчыною, паміж семенем тваім і паміж семенем яе. Яно сатрэ табе галаву, а ты будзеш жаліць яго ў пяту. І тут дакладна бачная задума Божая о хваленнай свяцейшай Марыі, аб збаўленні дзяцей яе і аб знішчэнні ворага. Напэўна, легіён Марыі мае такое пакліканне, удзел у гэтай перамозе Марыі. Можа, не глобальны, але пэўны, сціплы, свой, тым не менш. І далей святы святар піша: Марыя аб'явіцца ў поўнай моцы перад ворагамі ў апошнія дні, калі д'ябал стане ўціскаць усёй сваёй моцай і ненавісцю пакорных дзяцей яе, якія выйдуць на барацьбу з ім. Даверам да Божай дапамогі разам з найсвяцейшай Паннай Марыя струшчаць ворага і ўз'ядуць на трон хвалы Господа Ісуса Хрыста. І ён называе пятой Марыі верных слугаў Марыі, яе дзяцей. Гэта той ідэал, тая планка, да якой павінны імкнуцца усе мы, пакліканы легіён Марыі, бо наша пакліканне быць у служэнні падобнымі да яе праз поўнае адданне і прысвячэнне ёй. Вось. Таму мы зараз трошку пагаворым, узгадалі пра нашы карані, адкуль яны ад самага пачатку, і паговорым трошку пра тое, як гэта выглядае на справе, як легіянеры Марыі выконваюць сваё служэнне. Мы удваіх, сестра Тоня і брат Уладзімір, менавіта так прынята называць адзін аднаго нашай супольнасці, распавядзём пра тое, як мы выконваем легіянерскія заданні. Мне слово. Дякую, брат Владимир. Меня зовут Антоніна, і, напевно, може, пробачте, може, буду розмовляти трохи по-білоруську, трохи по-руску. Прийшла до Пана Бога не так давно, то з 25 января, мені 7 годів, як я живу з Паном Богом, і Панна Марія покерувала мене прийти у Легіон Марії, і хочу падзякаваць брату Владимиру, ён тады быў, ён і ёсць і зараз з прадседателем Легіёна Марыі ў Чырвоным касцёле. І так распачалася моя легіёнская дзейнасць. Адразу зразумела, што гэта маё пакліканне. Чаму вот зараз брат Владимир распавёў, што Марыя растопча змею галаву. І я так разумею, што гэта ён сказаў пра мяне. Чаму пра мяне? Бо у свой час маё жыццё было настолькі складанае і залежнае ад усіх пагубных звычак. Начиная от палення папірос
алкагалізм і наркотыкі былі ў маім жыцці. Я пражыла са сваім законным мужам 17 гадоў і так жыла, што было ў мяне вельмі цяжкае жыццё, але пану Богу было патрэбна, каб я выйшла з того бруду, і зараз я жыву уже зноў скажу, што 7 гадоў, і на сённяшні дзень вельмі цудоўна ідзе шлях з Марыяй, шлях з Марыем і з братам Уладзімірам. Мы сталі, адкрыў шлях нам, панна Марыя адкрыла шлях да цэнтра алказалежных. І мы ходзім на вуліцу Тарханова, так, і мы там адчуваем себе, в особенности я адчуваю себе, як тая рыба ў той вадзе, дзе я была, дзе я плавала, дзе я хадзіла, дзе я размаўляла з тымі людзьмі, якія на зараз патрабуюць дапамогі. Але на сённяшні дзень, слухаючы разважанне ксяндза Жарнасека, як ён кажа, чаму мы павінны дапамагаць другім людзям, а чаму не адразу сабе дапамагчы. І я так разумею, што на сённяшні дзень я павінна дапамагчы свайму сыну, які ён сузалежны ад алкагалізма, і сабе ў першую чаргу, але абратнай дарогі ў мяне ўжо няма, бо як я толькі адыду ад дарогі, які вядзе панна Марыя да Езуса, то я не буду бачыць той бліскавіцы, той смешкі ад панны Марыі, ад той шчырасці, якая ідзе зараз ад брата Уладзіміра. І я разумею, што гэта ўсё падзяка пану Богу за ўсё, што мы робім. І таму, як гаворыцца, што каб не вярнуцца да грахоў, то воін павінен быць заўсёды на вайне. То есть мы павінны заўсёды рухацца, служыць Богу і бліжнім, да? Калі Бог вырваў кожнага з нас з пэўных сваіх пастак, злога духа, і гэты рух павінен быць заўсёды да канца жыцця, не спыняцца. То есть пакліканне Легіён Марыі, яно да канца жыцця. І зараз я хачу яшчэ ў 2 словах таксама расшыфраваць вось гэтыя 2 назвы. Першае, чаму Легіён Марыі, а па-другое, чаму гэта перадача названая Тэра Марыя. Тэра Марыя — гэта зямля Марыі і зямля, дзе няма граху. І Бог хоча, каб гэтага граху было як мага больш на большай тэрыторыі, каб гэта тэрыторыя пашыралася, каб яна ўрэшце рэшт стала тэрыторыяй ўсёй зямлі, ўсёй планеты Зямля. Вось. Мы яму ў гэтым імкнёмся дапамагаць, уносім сваю лепту. Вялікую, невялікую, але дакладна верым, што нават калі гэта будзе 2 лепты беднай удавы, з Марыяй яны будуць вельмі каштоўныя ў вачах Езуса. Гэта вельмі моцна натхняе і вельмі моцна падбадзёрвае і дадае шмат аптымізму. Вось. Па-другое, чаму Легіён Марыі? Тут зноў трэба вельмі уважліва учытацца ў старонкі Святога Пісання. Некалі Маці Божая мне загадала чытаць Біблію, вывучаць, бо ў мяне было шмат пытанняў. Яна мне сказала: вось у гэтай кнізе знойдзеш адказы на ўсе пытанні. І ў гэтай кнізе ёсць адказ на тое, чаму наш рух называецца Легіён Марыі. Калі мы адкрыем кнігу прарока Данііла, то мы бачым гісторыю пра 4 звяроў, которых бачыў Данііл, і арханёл Габрыэль, который ім аб'явіўся, ён расшыфраваў значэнне гэтых 4 звяроў. Гэта 4 імперіі, якія будуць адна за адной
і гэта будуць глобальныя сістэмы д'ябла, которые будуць заваёўваць увесь свет. Першы звер гэта быў леў, ён сімвалізаваў Вавілон, у которым жыў Даніэль. Яго змяніў медведь. Это на смену гэтай імперыі прыйшла Міда-персідская імперія, і Даніил таксама застаў жыццё гэтай імперіі. Пасля прыйшла на смену грэцкая імперія, якую стварыў Александр Македонскі. Яна паказана барсам з 4 крыламі і з 4 галавамі. І пасля грэцкай імперіі з'яўляецца звер вельмі драпежны, звер з жалезнымі зубамі, з дужы жалезнымі кіпцюрамі, якія ўсё топча і знішчае на сваім шляху. Гэта была імперія рымская. І рымская імперія таксама мела сваёй мэтай заваяваць увесь свет. Яна імкнулася падпарадкаваць сабе ўсё. Гэта была паганская імперія. Яна таксама была прыладай злога духа. Кіраваў імперыяй імператар, а імперія пашырала свае тэрыторыі з дапамогай легіёнаў, рымскіх легіёнаў, якія павінны цалкам падпарадкоўвацца імператару і служыць пашырэнню гэтай тэрыторыі. Але з Божай дапамогай праз хрысціян, которые в гэтай імперіі жылі, гэтая злая імперія рухнула. І з'явілася напрыканцы часоў вось гэта супольнасць, гэты рух, легіён Марыі, якому Бог падарыў, скажем так, ці даў усе атрыбуты і сімвалы рымскіх легіёнаў. Чаму гэта пытанне, якое задавалі шмат гадоў, многія, і дакладнага адказу не было. Але з цягам часу зразумелі, што гэта павінна быць войска точна такое ж, як было ў гэтай апошняй імперіі зла, але з супрацьлеглым адлюстраваннем. Гэта павінна быць войска, которое зменшыла гэту тэрыторыю злога духа і на яго месцы усталявала тэрыторыю свайго кіраўніка Марыі, тэрыторыю для Бога. Вось. І гэта тое, што мы робім. Больш падрабязна я яшчэ ўдакладню вось гэту гісторыю. А цяпер мы з сестрой Тоняй зноў вернемся да нашага служэння, которое мы праводзім. Згадаю, што сестра Таніна казала, што мы служым зараз, бо шмат такіх відаў служэння мы праводзілі і праводзім. Гэта служэнне ў шпіталях, на вуліцах, вакзалах, каля бартарыяў моляцца легіянеры, размаўляюць з жанчынамі, в хоспісах, дамах састарэлых і шмат яшчэ дзе. Мы наведваем наркалагічны дыспансер, там, дзе ёсць людзі залежныя ад грахоў, і размаўляем з імі. Вось. Як гэта адбываецца, я думаю, сестра Тоня зараз зноў нам распавядзе. Найглавнейшее, что для меня важно, это натхнение брата Владимира, бо не один раз я уже ходила и с другими легионерами на задания, але брату Владимир ад яго ідзе тое
той Святий Дух, який патрэбны кожнаму легіянеру. Кожнаму легіянеру для чаго? Каб адзіць тыя шаты, укрепіць, як у Слове Божьем кажу, укрепіць, ён больш ведае Слова Божье, і мы як бы дапаўняем адзін аднаго. Ён Словом Божьим, я сваім сведчаннем у сваім жыцці. Ну і на сённяшні дзень так бы расказаць пра такі случай, які найбольш натхняе тое, што ты прыходзіш і видзіш тых людзей, якія не ведаюць яшчэ пра любоў Бога. А ёсць Марыя ў нас, ёсць Марыя, тая, якая дае нам, дае тое заданне, дае натхненне, і мы ідём, і мы не ведаем, як нас сустрэнуць, могуць і сказаць, што чаго вы сюда прыйшлі, як мы самі не будзем ведаць, чаго мы ідём туда. А ёсць у нас заданне, і павінны мы ісці, і тыя людзі настолькі яны адкрываюцца, і ты ведаеш, што мы прыйшлі, дарим мы этот медальён, і яны з такой шчырасцю, з такой адданасцю перажыгнаюцца і адзяваюць этот медальён. Брат Уладзімір, мяне вельмі натхніла тое, як мой сын ляжаў у гэтым цэнтры, лячыўся ад алкагалізма, і я прыйшла яго наведваць, і брат Уладзімір прыйшоў за мной уже выконваць заданне, і ён прыйшоў і адзеў майму сыну з медальёнчык. І на сённяшні дзень я хочу сказаць, падзякаваць пану Богу за брата Владимира, што мой сын уже з сентября месяца ён не п'е, і ён адмовіўся ад курення. Вот это сведчанне тоже вялікае ад таго, што напэўне, ёсць і мая нейкая заслуга, і моя заслуга. Ён бачыць малітоўнае жыццё маё, якое вяду сама, іду за панам Богам. Да, і я дадам, удакладню, што на самой справе мы толькі пасланнікі, которые на самой справе нічога не могуць. Это дакладна, можа толькі Бог, і мы маем благословенства, которое мы несем іншым людям. Абавязкова мы ходзім па дваіх, бо гэта мае такую двойную функцию. Першае, больш бяспечна, а па-другое, Езус сказаў, калі будзеце мець любоў паміж сабою, все даведаюцца, што вы вучні мае, да? То есть, калі мы двое сведак прысутнасці Езуса. То есть Езус заўсёды з намі. І на самой справе все, што б мы не рабілі, што не гаварылі, все гэта не будзе мець сэнсу, калі паміж намі не будзе гэтай любові. Бо чалавека ратуе і лечыць толькі любоў. І Марыя нам гэтым дапамагае. Мы дакладна ведаем, калі мы нікуды ідём, яна ўжо падрыхтавала тых людзей, да якіх мы ідём, да размовы з намі, і яна дакладна падрыхтавала нас. Яна укладзе ў наше сэрца менавіта тыя словы, которые патрэбны кожнаму з тых людзей, і гэтыя людзі в пэўны момант адкрыюць сваё сэрца для... гэта вельмі важна. І гэта вельмі цудоўнае служэнне, оно не цяжкое. Яно мае мэтай не толькі дапамогу Богу ў збаўленні душу, але ў першую чаргу нашага ўдасканалення. Вось. І тады я працягну ў двух словах пра тое, чаму легіён. Яшчэ раз. Вось мы бачым на стале такую выяву, называецца ваксілум легіёна Марыі. І вось точна такія дакладныя выявы, которые таксама назывались ваксілумі, былі ў рымскіх легіёнах. Кожны легіён, который меў 5000 чалавек, ён меў такі ваксілум, які з'яўляўся самай каштоўнай рэччу там, калі это ваксілум губляўся,
который сфарміроўваўся легіён. Адрозніваўся толькі адным. Замест голуба наверсе быў арол, а замест панны Марыі у медальёне быў імператор. Вось і ўсё. І легіён цалкам падпарадкаваўся гэтаму арлу, сімвалу імперіі, праз паслушэнства імператару. У нас акцэнты зусім іншыя. Мы падпарадковваемся Духу Святому праз паслушэнства Марыі, праз еднасць Марыі. Вось. І цяпер паспрабую ўжо падвесці рысу пад усю гэту гісторыю. Мы чыталі, што гэтым зверам гэтай імперыя д'ябала была Рымская імперія, і яна будавалася з дапамогай легіёнаў. Адпаведна, зямля Марыі, валадарства Марыі, зямля без граху, яна будзе будавацца яе легіянерамі, то есть яе войнамі, которые будуць дапамагаць ёй у гэтым. І калі мы далей будзем чытаць Біблію уважліва, зноў жа на апошняй кнізе Адкравення, Біблія вельмі цудоўная кніга, і асабліва ў ёй сугучныя першыя апошнія кнігі Быцце і Адкравення, бо там вельмі шмат сказана. Калі ўчытвацца, параўноўваць, мы бачым, што ў апошняй кнізе зноў паўстае гэты звер, гэты вялікі страшны звер, больш таго, з элементамі ўсіх папярэдніх 3 звяроў. І распачынаецца апошняя бітва паміж Богам і д'ябалам на зямлі. І мы чытаем, уже узгадаваў, што зноў з'яўляецца жанчына, і зноў з'яўляюцца яе нашчадкі. Як было абвешчана на пачатку, яны з'яўляюцца напрыканцы у гэтай апошняй бітве. І ўзлаваўся дракон на жанчыну і пайшоў ваяваць з астаткам яе нашчадкаў, якія трымаліся загадаў Божых і мелі сведчанне Ісуса Хрыста. Хто гэта? Мы можам здагадвацца, але Людовік де Монфор, ён вельмі дакладна гаворыць, што гэта адданыя дзеці Марыі. І у сваёй кнізе трактат аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай панны Марыі ён устаўляе таксама яшчэ адно пародства, якое дакладна паказвае на легіён Марыі. Зараз я яго зачытаю, але я хочу згадаць, што кніга Людовіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Марыі гэта толькі палова назвы гэтай кнігі. Поўная назва гучыць так. Трактат аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай панны Марыі і падрыхтоўка да валадарання Езуса Хрыста. Гэта значыць поўнае адданне ушанавання Марыі, гэта падрыхтоўка да гэтай апошняй бітвы за тое, каб на зямлю прыйшоў Езус і ўстанавіў сваё валадарства. Вось як гучаць яго словы, і ў іх дакладна зноў праяўляецца гэты рух. Ён вельмі так моцна гучыць. Дакладна скажу, што цяперашні легіён Марыі, ён далёка ад таго, чым ён павінен быць, але мы верым, што гэта будзе. Я ясна бачу, як крыкаючы звяры будуць у злобе рваць на часткі сваімі д'ябальскімі зубамі гэту маленькую кніжку і аўтара, чый рукой вадзіў Святы Дух, калі ён пісаў яе, ці ў скрайнім выпадку будуць хаваць яе на дне цёмнага куфару, каб яна не з'явілася ў свет. Яны нават будуць нападаць і пераследаваць тых, хто стане чытаць яе і практыкаваць у сваім жыцці. Але якое гэта мае значэнне? Тым лепш. Гэта карціна натхняе мяне і дае новыя надзеі на поспех. Гэта значыць на тое, што магутны легіён мужных і адданых воінаў Езуса і Марыі, як мужчын, так і жанчын, будуць змагацца з д'ябалам, з гэтым светам і сапсаванай рэчаіснасцю ў гэтыя небяспечныя часы і ў тыя, которые яшчэ прыйдуць. Напэўна, гэта ўсё, што мы вам сёння хацелі сказаць. І хочу сказаць, што не бойцеся
уступаць у легіён Марыі. Чаму? Таму што Марыя беззаганная. Яна бароніць чалавека, который належыць ёй ад усялякага зла і вядзе праз любыя выпрабаванні з самай лепшай апекай на зямлі. Это так. Это так, і ёсць тая супольнасць, дзе ты можаш паказаць, на што сам здольны. На што сам здольны. Мы ўчора прынялі, хаця яшчэ сама яшчэ не вступіла, клятву не прыняла. Мы ўчора сестру Таісу прынялі ў легіён, насклала клятву на Дзеве Марыі. Дакладней, не клятву, а прысягу. Прысягу з пані Марыі, вступілі ў легіён, і настолькі адчуваеш той гонар, што ты з Марыяй, І это кожны чалавек, як прыходзіць, і ён сваімі ўчынкамі, сваім жыццём, сваім якім-то опытам тым, які прайшоў свой жыццёвы шлях, і хочацца паказаць сваім жыццём, што насколько ты адпавядаеш тым, што ад нас хоча Езус Христос і Марыя. А яна дае сваю ласку кожнаму з нас. І мы настолькі розныя там у легіёне, мы настолькі розныя, але мы адну работу робім. Мы праслаўляем Езуса Христа. Таму, шановныя слухачы, да пабачэння, да сустрэчы на хвалях Радыё Марыі і на зямлі Марыі разам з легіёнам Марыі. Хвала Езусу Христу. На векі вечныя. Терра Марія, шляхам